Вітаю, дарагія сябры! Я памятаю, што многія з вас пісалі ў каментарах, што вам было б цікава даведацца больш пра германізмы ў старабеларускай мове. Нагадаю, старабеларуская мова – гэта тэрмін, які замацаваўся ў беларускай навуковай традыцыі для наймення пісьмовай мовы Вялікага княства Літоўскага. Ёсць і іншыя тэрміны. Так вось, я вырашыла крышачку пашырыць тэму і расказаць вам у прынцыпе пра запазычанні ў старабеларускай мове і пачаць з класікі, з лацінізму, якія займалі даволі значны пласт у старабеларускай мове. Як яны ў яе патраплялі? Непасрэдна праз лацінскую мову. Вы памятаеце, што ў сярэднявечнай Еўропе лаціна была мовай навукі, культуры і адукацыі, міжнароднага камунікавання. Вядома праз польскае пасрэдніцтва. На лацінскай мове ад часоў Ягайла было прынята пісаць земскія прывілеі. Лаціну вывучалі ў каталіцкіх, уніяцкіх і нават праваслаўных брацкіх школах, а ўжо ў 17-18 стагоддзях нашыя некаторыя друкарні выпускалі прадукцыю на лацінскай мове. Лацінізмы ў старабеларускай мове служылі ў асноўным для наймення адцягненых паняццяў, а таксама для фарміравання навуковай і грамадска-палітычнай тэрміналогіі. Былі, аднак, некаторыя прыклады слоў, якія абазначалі канкрэтныя прадметы. Да прыкладу, арка, парпура, луна, лібрарія, у значэнні кніжная шафа. Вельмі прыгожае слова, якое, на жаль, не замацавалася. Дарэчы, на схіле 17 стагоддзя старабеларуская мова прыйшла ў заняпад, і таму шмат якія з лацінізмаў былі страчаныя. Яны вярнуліся ў 20 стагоддзі ўжо ў сучасную беларускую мову, аднак праз пасрэдніцтва расейскай мовы. Давайце ж з вамі разгледзім тыя лацінізмы, якія былі ў старабеларускай мове. Некаторыя з іх замацаваліся, некаторыя не, аднак мне здаецца, што ўсе з іх цікава пачуць і пабачыць. Вось давайце пералічу некаторыя. Некаторыя проста буду зачытваць, а некаторыя даваць са значэннямі. Аўдзітор у значэнні слухач, аўтар, дэкан, старшы свяшчэннік, візітатар, інспектар, дырэктар, духоўны настаўнік, электар, выбаршчык, кантар, спявак, губернатар, кардынал, камісар, медыятар, пасрэднік. Прыгожа, правда? Сенатар, фундатар, заснавальнік, адміністрацыя, вотум, тытул, фундуш у значэнні капітал, анімуш у значэнні натхнення. Цудоўнае слово. Аргумент, гумар, дыскурс у значэнні гутарка, вельмі папулярны тэрмін зараз у навуцы, рэспект, павага, прэзентацыя ўжо тады была, прапазіцыя, пропорцыя, пункт, рацыя ў значэнні разум, акцыя, судовая справа. Вось, дарагія сябры, спадзяюся, вам было цікава даведацца пра гэтую лексіку, а мы з вамі ў наступным відэа працягнем з грэчаскімі запазычаннямі ў старабеларускай мове. Калі ласка, не забывайце падпісвацца.